Вітаю сябры, меня зовут Борис Балта, это канал Миновито онлайн и наша рубрика «Легенда». Не забывайте подписываться на наш канал, ставить нам лайки, падабайкі, писать каментары. Гэта ўздымае наше відео по пераглядам. Ну и таксама не забывайте делиться спасылкамі на наше відэо за сваімі сябрамі у сваіх сацыяльных сетках. Ну і таксама у нас ёсць Patreon, дзе вы нас можете падтрымаць. Мы жывем толькі за вашай дапамогай, асабліва ў гэтыя цяжкія часы. Сёння будзе размова ісці пра яшчэ адну асобу, але нават не столькі асобу, сколькі пра час, які яна жыла, і падзеі, якія былі вакол яе. Тым больш, што, як мы ведаем, зараз КДБ, ці можа не толькі КДБ, забівае дзеячоў беларускай эміграцыі. Вось гэты чалавек таксама ў свой час, як дзеяч беларускай нацыянальнай эміграцыі, быў забіты за мяжой. Сёння размова такая ў нас актуальная. Яна будзе пра атамана Якуба Харэўскага. Яго сапраўднае імя Якуб Новак. Ён нарадзіўся ў 1900 годзе і сваю такую мянушку Харэўскі ён узяў на чэсць вёскі, дзе ён нарадзіўся. Ёсць у Пружанскім раёне такая вёска Харава, і вось на яе чэсць ён взяў сабе такую мянушку. Яго маладосць пачалася, калі у Беларусі ішло партызанскае змаганне за незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі супраць расейцаў, а згодам і супраць палякаў. Якуб Харэўскі прыяднаўся да гэтага партызанскага руху, які быў у заходняй Беларусі, дакладна ў сябе на Берасцейшыне. Ён там быў вельмі моцны. Былі і партызаны, якія сабе называлі партызанскімі атрадамі БНР. Былі і партызаны, якія ператваралі свае атрады ў палітычныя сілы. Напрыклад, была такая беларуская сялянская партыя «Зялёны дуб». Вельмі такая цікавая арганізацыя, якую, можа, калісьці вось я таксама вам распавяду. Былі баявыя арганізацыі пры розных палітычных партыях, напрыклад, якія ўзнікалі ў той час у заходняй Беларусі. Ну, адным словам, розных сілаў хапала. Яны дзейнічалі тады ў заходняй Беларусі. Беларусь, як вядома, была падзелена паміж другой Рэччу Паспалітай і бальшавікамі. І яны дзейнічалі тады в асноўным супраць польскай улады, хаця і бальшавікоў яны лічылі таксама сваімі ворагамі. Якуб Харэўскі вельмі рана, у 20 гадоў, прыяднаецца да такіх атрадаў. Ён робіць там хутка вялікую такую кар'еру. Ён спачатку звычайны партызан-жаўнер, але неўзабаве ўзначальвае адзін з партызанскіх аддзелаў у Ружанскай пушчы. Ён становіцца адным з партызанскіх камандзіраў. На яго вядзе паляванне польская улада. Сам ён кажа, што ён змагаецца за аднаўленне незалежнай Беларускай Народнай Рэспублікі ў тых тэрыторыях, тых этнічных межаў, якія былі прапісаны ва ўстаўных граматах БНР. Гэта не толькі сучасная тэрыторыя Беларусі, але гэта і частка Польшы, Беласточчына, гэта і Вільня, гэта і Дзвінск, гэта і, канешне, Смаленск з Бранскам. Таксама, як я думаю, былі спрэчкі там паміж беларусамі і украінцамі, там, дзе на Палесе павінна пераходзіць мяжа. Ну, зараз зразумела, што ніякіх у нас з нашымі суседзямі тэрытарыяльных спрэчак быць не можа. Зараз ужо ёсць Хельсінская дамова, і вось мяжа, якая ёсць мяжа, ну, ва всякім разе паміж беларусамі, латышамі, літоўцамі, палякамі, украінцамі павінна захоўвацца. Вось з Расіяй там яшчэ ёсць пытанне.
гэта трэба паглядзець на будучае, якая будзе мяжа з Расіяй. Ці павернем мы нашы ўсходнія землі. Але я зноў павяртаюся да таго, што сёння пытанне мяжы гэта ўвогуле не пытанне, бо ёсць хельсінскія дамовы, бо ёсць адзіная Еўропа, дзе мне так думаецца, што неўзабаве і Беларусь стане яе часткай. Але павернёмся да тых часоў. Падчас гэтага партызанскага змагання супраць польскіх уладаў пачатку 20-х гадоў Якуб Харэўскі знаёміцца з сваімі будучымі як паплечнікамі, так і ворагамі. Напрыклад, як з кіраўніком яшчэ аднаго партызанскага аддзела Сергеем Хмарай, з якім яго лёс будзе ісці разам. І ўрэшце рэшце там нават іх адносіны скончацца скандалам, спрэчкамі ўжо ў эміграцыі, ўжо пасля вайны. У 25-м годзе стала зразумела, што ўжо немагчыма весці ў такіх маштабах партызанскае змаганне, якое оно было ў пачатку 20-х гадоў, і Якуб Харэўскі прымае рашэнне перайсці мяжу, і ён апыняецца ў усходняй Беларусі, якая тады была пад кантролем бальшавікоў. Ён апыняецца ў БССР, ён 12 гадоў жыве з чужым пашпартам, пад чужым імя, прозвішчам, жыве ў БССР. Жыве там до 37-го года, до пачатку вялікага тэрора, калі ўжо пачалося паляванне на ўсіх дзеячоў, нацыянальных беларускіх дзеячоў. Вось тут, можа быць, у вас узнікнуць пытанне, вось чаго ён перайшоў мяжу, чаго ён апынуўся ў БССР? Ну, гэта ж камуністы, гэта ж ворагі. Тут мы павінны заўважыць адну такую цікавую рэч. Давайте не забываць, што тады, вось мы зараз ведаем, вот мы з нашага сённяшняга погляда, мы там ведаем, што там у Польшы, там, нягледзячы ні на што, былі там нейкія беларускія арганізацыі, былі нават беларускія партыі, беларускія дэпутаты ў Сейме, ва ўсходняй Беларусі, там, дзе быў БССР, не было нічаго. Але тады, у той час, людзі разважалі трошкі па-іншаму. Яны бачылі вось тую беларусізацыю, якую рабілі камуністычнае кіраўніцтва для таго, каб на свой бок перацягнуць беларускія нацыянальныя сілы. І шмат хто верыў у гэтую беларусізацыю. Ну, потым мы ведаем, чым эта беларусізацыя скончылася. Яна скончылася ў курапатах, у камунаркі, падчас ночы расстраляных паэтаў. Але тады, так, тады шмат хто ведаў, і нават сярод беларускіх нацыянальных сілаў у заходняй Беларусі была такая арганізацыя, якая называлася Камуністычная партыя заходняй Беларусі. Гэта былі сапраўдныя нацыяналісты или нацыянал-камуністы. Яны адначасова верылі ў тое, што Беларусь павінна быць незалежнай, Беларусь павінна быць нацыянальнай, што трэба нацыянальнае адраджэнне, але ў той час яны верылі ў камуністычны ідэал, і яны лічылі, што незалежная камуністычная Беларусь павінна быць у саюзе з камуністычнай Расіяй, бо тады камуністы паказвалі, што вось мы стварылі СССР, але гэта, ну, мы ведаем, што СССР это быў працяг расійскай імперыі, это просто расійская імперыя, якая называлася па-іншаму, і замест вуглавога гарла яны абралі сваім сімволам серп і молат. Так это стала тая ж самая расійская імперыя. Але тады здавалася, што это сапраўды робіцца нейкі саюз, будучы сусветны саюз, сусветны савецкі саюз, як спявалі ў гімне Камінтэрна, што там усе будуць раўны, што не будзе гэтага велікарускага шавінізма, што ўсе і Расія, Украіна і Беларусь, і там і Грузія, і магчымыя наступныя савецкія рэспублікі, ну ўсе будуць раўныя. Ну, потым выявілася, што во што это ператварылася і чым гэта апынулася на самой справе, але тады такія погляды былі вельмі папулярныя. І Якуб Харэўскі, ён быў прадстаўніком такой нацыянальнай партызанскай левіцы, якая выступала з такімі сацыялістычнымі лозунгамі. Яны сапраўды вось да гэтага вялікага тэрора яны лічылі, што няма нічога дрэннага у тым, каб супрацоўнічаць з камуністамі, але они мелі на увазе супрацоўнічаць з камуністамі ў Менску.
з беларускімі камуністамі, не з маскоўскімі камуністамі. Яны лічылі, што это рознае там. Так што такія погляды былі ў такі час. Тым не менш, у 1937 годзе ён вымушаны зноў перабрацца на тэрыторыю Польшы, ён зноў жыве тут нелегальна, а ў Польшу тут таксама пачынаецца, асабліва вось у гэтыя канцы 30-х гадоў, калі ён зноў павярнуўся ў заходнюю Беларусь, пачынаецца найбольш такая жорсткая, самая жорсткая паланізацыя, якая пачалася пасля смерці маршалка Пілсудскага. У 1939 годзе склікаецца вось канферэнцыя гэтых былых партызанаў на беларускім Палесе, на Берсцейшыне, і яны думаюць, што рабіць. І яны прыходзяць да такой думкі, што неўзабаве можа пачацца нямецка-савецкая вайна. І вось тут мы павінны паказаць сябе як трэцяя сіла. Нават не так. Нават яны думалі, што пачнецца нямецка-польская вайна. І вось там мы павінны... Не забывайце, што заходняя Беларусь уходзіць у склад Польшы. Вось калі вось гэта вайна пачнецца, мы не будзем на баку Нямецчыны, мы будзем на сваім беларускім баку, але мы пад тым ціскам, якую Нямецчына зробіць на Польшу, мы абвясцім сваю беларускую дзяржаву. Сапраўды была такая думка абвясціць нейкую заходнебеларускую народную рэспубліку. Сталіцай планаваўся Пінск, і вось калі пачалася Другая сусветная вайна, калі Нямецчына напала на Польшу, все спрынялі, што так, прыйшоў наш час дзейнічаць. Не ведаў ніхто пра таемныя дамовы з Савецкім Саюзам, што гэта напад гэты на Польшу, ён планаваўся і Сталінам, і Гітлерам разам. І яны планавалі гэта паўстанне на 18 верасня, а 17 верасня, за дзень да гэтага, нечакана быў вось той самы удар у спіну. Напад Савецкага Саюза на Польшчу. Вось ужо немцы ўзялі Варшаву, але заставалася вялікая заходняя Украіна, заставалася, куды і пераехала в Калмыі польскі ўрад. Заставалася заходняя Беларусь, палякі не думалі адступаць, яны працягвалі сваё змаганне, яны працягвалі сваю вайну, і вось тут пачаўся вось гэты удар у спіну, пасля якога польская армія здалася, і хто застаўся, яны перайшлі ў падполле, і ўрад пераехаў у эміграцыю. Так што вось гэтага паўстання такога супраць палякаў у 1939 годзе з абвяшчэннем магчымай там нейкай заходнебеларускай народнай рэспублікі, гэта ідэя правалілася, яна не адбылася. Якуб Харэўскі зноў апынуўся пад кіраўніцтвам бальшавікоў, ён ужо звык, ён падпольшчык, ён жыве па фальшывых дакументах. І ў 1941 годзе пачынаецца савецка-нямецкая вайна. Нямецчына нападае на Савецкі Саюз. Тады Якуб Харэўскі пачынае ўжо сваё змаганне з бальшавікамі, але пад украінскім сцягам. Ён апынуўся ў атрадах так званай украінскай паўстанцкай арміі Поліска Січ. Гэта войска, які ўзначальваў вядомы атаман Тарас Бульба-Баравец. І Харэўскі ваюе ў складзе вось гэтай партызанскай арміі бараўца, якая абвясціла сябе арміяй Украінскай Народнай Рэспублікі, ураду Украінскай Народнай Рэспублікі ў выгнанні, або, як казалі украінцы, у экзілі. У той жа самы час былыя сябры Харэўскага, яны пачынаюць сваю асабістую справу, сваю асабістую гульню ўжо на акупаванай тэрыторыі Беларусі, на тэрыторыі акупаванай немцамі. Калі вы глядзелі мінулыя нашы выпускі пра ксёндза Гадлеўскага, пра камандзіра Міхала Вітушку, то вы, магчыма, памятаеце вось тыя моманты, што спачатку немцаў сустракалі як вызваліцелі ад бальшавікоў, але ўбачылі, што адна акупацыя яшчэ горшая за другую. Убачылі нямецкі тэрор, убачылі тое, што, як казаў Гадлеўскі, немцы 41-га, гэта не немцы 18-га.
убачылі гэтыя напады на вёскі, калі заходзілі проста ў дом і адбіралі ўсё, што было ў гаспадароў. Гэта вядомая потым нам па кіно «Мамка, курка, яйка, малако». Это ж мела месца. Бачылі тэрор супраць любой апазіцыі. Бачылі знішчэнне савецкіх вайсковапаланёных. Гэта таксама было не маглі ўспрыяць, як гэта так, гэта людзі папалі ў палон, але з імі абыходзіцца як са скатамі. Бачылі, што пачаўся халакост, тое, што беларускі нацыянальны рух прыняць не мог. Ён лічыў габрэяў часткай Беларусі, не меў нічога супраць беларускіх габрэяў. Вось тады, восенню 1941 года, беларускі дзеяч, вядомы да гэтага беларускі дзеяч беларускай школы ў заходняй Беларусі, Юліян Саковіч, ён склікае сход былых сябраў партыі, дзе ён знаходзіўся. Была такая ў заходняй Беларусі партыя беларуска рабоча-сялянская грамада, вельмі актыўная была партыя ў свой час, склікае некаторых з сяброў камуністычнай партыі заходняй Беларусі, і яны думаюць, што рабіць. Саковіч ужо тады наладзіў кантакты з беларускай незалежніцкай партыяй, асабліва з кіраўніком цэнтральнага камітэту Всеваладам Родзька. Ён сам становіцца сябрам цэнтральнага камітэта. Але далей яго кар'ера ў БНП не склалася. Па-першае, ён быў чалавекам левіцы, а незалежнікі гэта была правіца, гэта былі правыя людзі. Левіца, акрамя нацыянальнай ідэі, выступала за такую сацыял-дэмакратычную, такую лева-сацыялістычную ідэю, што было не прынята для незалежнікаў. Яны не былі прыхільнікамі сацыялізма. Так яны выступалі за салідарнасць, за салідарызм, але гэта былі людзі такога рынкавага разумення эканомікі, вольнай эканомікі. У той час, як тая ж рабоча-сялянская грамада выступала за сацыяльныя, сацыялістычныя, нават можна сказаць, рэформы. І акрамя таго, было такое асабістыя канфлікты паміж Хатлеўскім і Саковічам. Яны не знайшлі такога паразумення. На жаль, гэтага не адбылося, бо тады склаўся сапраўды адзіны нацыянальны фронт і супраць немцаў, і супраць саветаў. Фронт, у які ўваходзілі і БНП, і былыя сябры рабоча-сялянскай грамады, і прадстаўнікі іншых палітычных сіл, і прадстаўнікі, самае галоўнае, іншых партызанскіх сіл, бо, як мы бачым, потым было шмат розных беларускіх партызан. Мы ведаем з афіцыйнай савецкай сучаснай лукашэнкаўскай прапаганды пра чырвоных партызан. Але нам не распавядаюць, што быў вельмі вялікі менавіта беларускі нацыянальны партызанскі рух, які ваяваў супраць немцаў, супраць саветаў, супраць палякаў. Рух, які ваяваў пад чырвона-белым сцягам і гербам пагоня. Рух, які бачыў Беларусь незалежнай дзяржавай. Так, у іх там былі розныя палітычныя дахі, і кожны бачыў будучыню Беларусі на свой лад. Левіца бачыла Беларусь сацыяльнай, сацыял-дэмакратычнай, правіца больш бачыла скажем так, хрысціянска-дэмакратычнай. Але галоўнае было тое, што Беларусь павінна быць незалежная, і мы павінны выгнаць усіх акупантаў з нашай зямлі. Былі нават потым такія ў Смаленску, на Віцебшчыне, беларускія эсэры, пра якіх пісалі, што яны размаўляюць толькі па-расейску, беларуску не разумеюць, але тым не менш яны за незалежную Беларусь, за чырвона-белы сцяг. Таксама зараз таксама такое існуе, што у нас ёсць такія, якія беларускую мову не разумеюць, размаўляюць выключна па-расейску, але яны за незалежную Беларусь, за чырвона-белы сцяг. Так што і тады, і ў тыя часы, і зараз шмат чаго агульнага. Нема толькі партызанкі зараз, якая тады была.
Вось Сакowicz праводзіць сустрэчу, у ёй прымае ўдзел 8 чалавек, былых сяброў рабочай сялянскай грамады, камуністычнай партыі Заходняй Беларусі і так далей. І яны прымаюць рашэнне аб стварэнні сваёй асабістай палітычнай арганізацыі нацыянальнай левіцы. Бо ў нацыянальнай правіцы была ўжо сіла БНП, былі незалежнікі, а ў левіцы не было. І ствараецца такая арганізацыя, як Беларуская нацыянальная грамада. БНГ. У 1942 годзе БНГ стварае свае ўласныя узброеныя сілы, беларускую нацыянальную партызанку БНП. БНП ствараецца на сходзе атаманаў, на канферэнцыі атаманаў у раёне Івацевічаў. У ёй прымае ўдзел па розных звестках, адні кажуць 8, іншыя кажуць 12 атаманаў розных беларускіх партызанскіх атрадаў, які аб'яднаўваюцца ў адзіную вайсковую сілу, у беларускую нацыянальную партызанку, і яе палітычным дахам лічыцца беларуская нацыянальная грамада. І вось менавіта там прымаецца рашэнне аб стварэнні кіруючага органа беларускіх партызанаў, і ён называецца лава атаманаў. Атаманамі ўвогуле сябе клікалі даўно беларускія нацыянальныя партызаны. Вось, напрыклад, тая ж партыя Зялёны дуб, пра якую шла размова, яе ўзначальваў чалавек, які меў званне атаман. Ён быў такім вайскова-палітычным лідарам. І іншыя партызанскія атрады, яны сваіх кіраўнікоў называлі атаманамі. Вось таксама характэрна, што, напрыклад, у беларускай вызваленчай арміі Вітушку называлі не атаманам, яго называлі камандзірам, генералам. Вось атаманам не называлі. Вось такіх у партызанкі, якая была бліжэй да левіцы, да сацыяльнага нешта, яны сваіх кіраўнікоў атаманамі менавіта называлі. Такі факт. Лава атаманаў ствараецца, і якраз старшынёй лавы атаманаў і абіраюць Якуба Харэўскага. Потым склікаецца другая канферэнцыя ўжо ў Менску. І вось менавіта на Менскай канферэнцыі прымаецца рашэнне аб тым, каб надаць у гэтым аб'яднаным партызанскім сілам назву. На першай канферэнцыі яшчэ назвы не было, а ўжо на другой канферэнцыі у іх з'яўляецца назва вось гэта беларуская народная партызанка. Таксама там прапісваецца тактыка дзеяння гэтай самай партызанкі. Што мы имеем? Беларускі рух вельмі слабы для таго, каб адкрыта весці вайну супраць Нямецчыны. Трэба чакаць часу, калі Нямецчына ўжо не будзе, у яе не будзе такой моцы, з таго, што яна працягвае ваяваць з чырвонай арміяй. Яны сапраўды думалі тады, што чырвоная армія будзе адступаць максімум да Урала, што максімум немцы захопяць еўрапейскую частку Расіі, Савецкага Саюза, але гэта будзе для іх такая піравая перамога, у немцаў ўжо не будзе ніякіх сіл ваяваць. І вось тут мы ўжо пачнем сапраўдную вайну. А да гэтага мы павінны рабіць такія невялікія дзеянні, як, напрыклад, змаганне з марадзёрамі, змаганне з нямецкімі марадзёрамі. Вось там немцы праводзяць нейкія там марадзёрства ў вёсках. Яны там адбіраюць ежу ў сялянаў, ці тое, што там сяляне зрабілі. Вось супраць іх так трэба дзейнічаць, там нейкія там партызанскія дзеянні, там забіваць вось гэтых немцаў, павяртаць сялянам тое, што ў іх аднялі. Што яшчэ? Прапаганда, прапагандысцкія акцыі. Тая, што тады сапраўды за прапаганду маглі там і расстраляць на месцы і павесіць там у цэнтры горада за тое, што ты там партызанин. Так што это не думайце, што это там нешта лёгка, вось я там буду займацца прапагандай, крычаць там на ўсе бакі, там далоў немцаў, няхай жыве вольная Беларусь. Не, это была смяротная справа, і калі б вы гэтым займаліся, это было пытанне ўвогуле жыцця і смерці. Напады для таго, каб адбіраць зброю, бо трэба зброю недзе набываць.
Вось такі вось дзеянні тады прапанавала беларуская нацыянальная партызанка на чале з атаманам Якубам Харэўскім. Што яшчэ? Яны яшчэ падумалі, што нам трэба шукаць кантактаў з камуністамі. Кантактаў не толькі з камуністычнай партызанкай, але менавіта з Масквой. Ось мы таксама зараз можам сказаць, з чаго з Масквой. Вы ж ведаеце, што такая Масква, што это такія акупанты, як і немцы, яны супраць незалежнай Беларусі. Але вы не ўлічваеце гістарычны кантэкст таго часу. Бо гэта я таксама казаў і ў нашай праграме пра ксёндза Гадлеўскага, чаму Гадлеўскі пайшоў на кантакты з савецкімі партызанамі, які потым яго такі здалі немцам. Ну, ёсць версія, што это яны здалі немцам. Ёсць две версіі, хто менавіта стаў Гадлеўскага. Дык вось, БНП думае ісці на супрацоўніцтва з Масквой. Чаму? Яны бачаць, як Сталін вядзе сябе з палякамі, бо пасля таго, як немцы напалі на СССР, Сталін вымушаны шукаць саюза з Захадам, а разам з тым і саюза з сапраўдным польскім урадам у выгнанні. І Сталін ідзе на саюз з гэтым урадам. І Сталін дае дазвол на стварэнне арміі Андерса, якая будзе незалежна ад Масквы, якая будзе падпарадкоўвацца заходнім саюзнікам. І вось тады ўзнікае такая думка, што калі яны ў такой бядзе, Чырвоная армія адступае з Каўказа, Чырвоная армія ўжо стаіць на Волге, бітва за Маскву яны выйгралі, але не факт, што немцы зноў пойдуць на Маскву. Ленінград знаходзіцца ў блакадзе. Ну, проста кажучы, саветы знаходзяцца ў цяжкім стане. Яшчэ невядома, хто пераможа ў гэтай вайне. І тут, па іх логіцы беларускіх партызанаў, нацыянальных партызанаў, саветы будуць вымушаны пайсці з намі на перамовы. Ну, як вядома, гэта вылася фікцыі, гэта былі такія наіўныя мары. У адрозненне ад палякаў, Сталін не ішоў ні на якія кантакты з беларускімі партызанамі. Калі гэтыя кантакты былі, то гэта была толькі правакацыя. У 1943 годзе нацысты даведаліся пра існаванне вось такой менавіта сілы, як беларуская нацыянальная грамада, беларуская нацыянальная партызанка. І яны пачынаюць змаганне з імі. Змаганне з імі пачынаюць і саветы. Ну, што робяць нацысты? Нацысты, конечно, арыштоўваюць там нейкіх такіх радавых сяброў, але кіраўніцтва арганізацыі, менавіта самого Саковіча, яны яго не забіваюць як Гадлеўскага. Ну, як вядома, Гадлеўскага проста прыйшлі ў чырвоны касцёл, выцягнулі адтуль, сказалі супрацоўнічай з намі, і выдавае сваіх сяброў, ён сказаў не, яго забілі. А тут і яны бачылі рэакцыю, пабачылі, што рэакцыя беларускага звычайнага насельніцтва была вельмі дрэнная на гэта. Таму ўжо яны так не робяць. Яны прымаюць рашэнне забіць Саковіча, але забіць яго чужымі рукамі палякаў. Бо палякі памятаюць, як Саковіч змагаўся з гэтай паланізацыяй, з польскай уладай у часы заходняй Беларусі. Саковіча накіроўваюць у Ліду, нібы па справах, дзе яго ўжо чакаюць баевікі арміі краёвай, якія яго збіваюць як антыпольскага дзеяча. Але інфармацыю пра тое, што ён будзе Лідзе, палякам менавіта скінулі нацысты. Яны намагаюцца забіць частку, самая актыўная частка БНГ дзейнічала на Берасцейшыне, і кіраўніцтва БНГ на Берасцейшыне забіваюць рукамі украінцаў. Украінцаў, якія служылі туды у СД. Такім чынам, беларуская нацыянальная грамада была знішчана як палітычная структура, а саветы знішчаюць яе вайсковую структуру, БНП. Тады ўжо нямецкая армія пачала адступаць, СССР рыхтуе аперацыю
Багратыён па выгнанню, напэўна, так трэба сказаць, па выгнанню немцаў з Беларусі. І што б у іх было? Выгналі яны немцаў, і што б яны ўбачылі? Яны ўбачылі, што звычайныя беларусы, якія ўжо звыклі да нацыянальных партызанаў, да беларускіх нацыянальных сіл, які падтрымліваюць беларускія нацыянальныя сілы, сказалі бы ім: дзякуй вам, што вы дапамаглі нам азбавіцца ад немцаў, цяпер выходзьце самі, мы тут хацім жыць у сваёй незалежнай дзяржаве. Справа ў тым, што тады ў складзе БНП было 5000 чалавек, 5000 узброеных чалавек, яшчэ ў некалькі раз болей у іх было рэзерва, і ў іх была падтрымка вёскі. Вёска ж давала ім харчаванне. У іх была падтрымка нацыянальнай інтэлігенцыі. І тады па загаду Панамарэнкі, які узначальваў камуністаў Беларусі, на Беларусь адпраўляецца такі сабе карныя атрады на чале з палкоўнікам НКВД Рыгорам Леньковым. І гэты Ленькоў прадумвае план правакацый. З дапамогай правакацыі ён намагаецца знішчыць беларускую нацыянальную партызанку. Для правакацыі выкарыстоўваецца такі шчыры чалавек, як Язэп Урбановіч, які быў камуністам вядомым у заходняй Беларусі, але ён быў нацыянальным камуністам. Ён верыў у СССР, і яго вера ў СССР была разам з верай у нацыянальнае адраджэнне. І было вядома, што гэта чалавек не партакрат, што гэты чалавек шчыры, што гэта чалавек, якому можна верыць. І праз Урбановіча яны закідаюць такую інфу, што вось мы чырвоныя партызаны, вось мы кіраўніцтва чырвоных партызан, нібы кіраўніцтва чырвоных партызан, мы хацім весці з вамі перамовы, бо вось мы зараз, наша чырвоная армія плануе аперацыю па выгнанні немцаў з Беларусі, і нам патрэбна ваша дапамога, давайце супрацоўнічаць разам. Яны гэта перадаюць праз Урбановіча. Урбановіч перадае это кіраўніцтву беларускай нацыянальнай партызанкі. І што вось будзе менавіта вось гэта сустрэча, чакаецца вось гэта сустрэча кіраўніцтва чырвоных нацыянальных партызан. Зразумела, што ніякіх чырвоных партызан на этой сустрэчы не было, былі звычайныя НКВДысты, каго яны паклікалі? Паклікалі кіраўніцтва штаба беларускай нацыянальнай партызанкі. Бо ўжо тады стварыўся галоўны штаб. Тады раздзяліліся функцыі лавы атаманаў. Лава атаманаў займалася такімі больш палітычнымі справамі, а вось вайсковымі справамі кіраваў менавіта штаб. Штабам кіраваў такі чалавек, як Іван Шанько, былы маёр савецкай арміі, які перайшоў лінію фронта падчас пачатку вайны і перайшоў, але не на нямецкі бок, а перайшоў на бок беларускіх партызанаў. Гэта быў такі вайсковы дзеяч, які ведаў, што такое вайсковая справа. І менавіта ён прыйшоў на гэту сустрэчу з Леньковым, дзе Леньков яго асабіста і забіў. За вось гэтую справу, за зачыстку, за забойства кіраўніцтва беларускай нацыянальнай партызанкі, штаба беларускай нацыянальнай партызанкі, Леньков атрымаў звання Героя Савецкага Саюза. На яго рабіліся не раз потым замахі, але ён перажыў іх і помер у сваім ложку ў 61-м годзе, недзе так. Так што чалавек не атрымаў пакаранне за тое, што ён выкарыстоўваў правакацыі супраць беларускага нацыянальнага вайсковага руху. Пачалося знішчэнне атаманаў. Атаманаў знішчалі ў першую чаргу. Засталіся толькі ўжо да пачатку 45-го года засталіся толькі два атамана з усіх, якія былі, нацыянальных атаманаў. Гэта Харэўскі і Перагуда. І становіцца зразумела, што змаганне супраць чырвоных
яно не ўдалося. Трэба ратаваць тыя адзіныя сілы партызанаў, якія засталіся ў Беларусі, трэба пераводзіць іх у эміграцыю, бо чырвоны тэрор супраць беларускай партызанкі, ён быў вельмі моцны, выкарыстоўваліся розныя правакацыі, забойствы, забівалі проста на вачах людзей, трупы, напрыклад, там клалі ля цэркваў, была таксама такая спроба, для чаго гэта рабілася, для таго, каб пабачыць, хто блізкі да гэтых партызан, бо тых, хто там былі блізкія, хто яны пачыналі плакаць і такім чынам знаходзілі таго, хто быў да іх блізкі, хто з сялянаў іх там надаваў ім харчаванне, надаваў ім пакой і так далей. Харэўскія прыгоды засталіся, як я ўжо сказаў, адзінымі атаманамі, хто працягваў дзейнасць. Хмара ўжо вывеў свае войскі за мяжу у 45-м, і сам Харэўскі вывеў сваіх партызанаў спачатку ў Польшу, а потым ужо ў заходнюю Нямецчыну. Апошнім, хто быў, гэта Перапуда. Ён працягваў змаганне да 47-го года, але ў 47-м годзе ён таксама праз Польшу трапіў у заходнюю Нямецчыну, у амерыканскую зону акупацыі тады, у трызонію, як тады казаць, амерыканская, французская і брытанская зона акупацыі. Ён трапіў туды, і ўжо адтуль яны кожны трапілі ў свой шлях на захад. Хтосьці паехаў у Амерыку, хтосьці ў Канаду, хтосьці ў Вялікабрытанію, а Якуб Харэўскі адправіўся ў Бразілію. Так скончылася дзейнасць беларускай нацыянальнай партызанкі. Беларуская нацыянальная грамада яшчэ намагалася неяк дзейнічаць. Яны стварылі ў заходняй Нямецчыны такую арганізацыю, якая называлася «Двупагоня». Яны намагаліся шукаць сувязяў з людзьмі ў Беларусі, якія засталіся ў Беларусі, якія засталіся вернымі ідэямі незалежнасці, але яны не знайшлі там такіх вялікіх кантактаў. Частка кантактаў, якія яны знайшлі, гэта была савецкая правакацыя, якая проста грала з імі у гульню. А Харэўскі стварыў ужо за мяжой разам са сваімі сябрамі, партызанамі, ён стварыў саюз былых удзельнікаў збройнай барацьбы за вызваленне Беларусі. Гэта была такая арганізацыя, якая дзейнічала ў Канадзе, ў ЗША, у Венесуэле, дарэчы. Вось зараз пры гэтых саюзах рэжыма з Венесуэлай трэба ўзгадаць, што беларусы яшчэ раней дзейнічалі ў Венесуэле. Былі таксама ў Балівіі, у Парагваі, у Аргентыне, у той самай Бразіліі, карацей, у паўднёвай і у Амерыцы і у паўночнай. В основном там, у Еўропе іх было не шмат, яны в основном былі не ў старым свеце, а у заходняй часткі нашай зямлі. Яны дзейнічалі як? Яны распавядалі пра свае былыя справы, пра сваё змаганне з немцамі, з саветамі, пра тое, як яны ваявалі за Беларусь, якой яны марылі бачыць Беларусь. У 1968 годзе Якуб Харэўскі разам з сваім ад'ютантам Канстанцінам Гукам ехалі ў машыне і раптам трапілі ў аўтакатастрофу. Это быў 1968 год. І калі Якуба Харэўскага пахавалі, яго пахавалі як нацыянальнага дзеяча, і тут выяўляецца, бразільская паліцыя, калі рабіла экспертызу, следства па гэтаму ДПЗ, якое здарылася, яны пабачылі, што гэта ДПЗ было не выпадкова, што не з-за кіроўцы яно адбылося, а яно адбылося з-за таго, што нехта падрэзаў гэтыя тармазныя калодкі ў машыне. Машына проста не магла затармазіць. І ў выніку трапілася ДПЗ. Нехта дапамог. І праз пэўны час выявілася, хто гэта быў нехта. Гэта было КДБ. КДБ знішчыла Якуба Харэўскага менавіта з дапамогай такой аўтакатастрофы. Яны так дзейнічалі, і гэта быў, дарэчы, не адзіны выпадак, калі яны
тварылі ДПЗ шляхам таго, што яны падразалі тармазныя калодкі і адбываліся аўтакатастрофы, і потым шукайце, хто гэта, што гэта. Ну, але бразільская паліцыя так праявіла сабе тады на вельмі добрай вышыні, яна знайшла, хто гэта і як гэта адбылося. Так што Якуб Харэўскі быў забіты КДБ. Як мы бачым сёння, КДБ працягвае зноў паляванне супраць беларускіх нацыянальных дзеячоў за мяжой. Вось гэтыя размовы невероятных про то, что вы сидите за межой и молчите, вы ничего не разумеете, коли вы хотите змагаться, змагайтеся ў Беларусі, вы за межой сидите ў бяспеке. Так вось мы бачым, што як тады, так і зараз эміграцыя гэта не шлях бяспекі, это шлях магчымасці гаварыць вольна. Але пытанне, хто, што ёсць агенты за мяжой, якія могуць следзіць за вами, які могуць, калі што, і забіць вас. Ну, спадзяюся, гэтага новых такіх актаў тэрора не будзе. І наша праграма «Легенды», наш канал менавіта онлайн будзе працягваць выходзіць, будуць нашы новыя выпускі, нашы новыя перадачы, дзе мы будзем распавядаць вам пра сапраўдную гісторыю Беларусі. Ну, а каб ведаць пра гэта, подписывайтеся на наш канал, не забывайте звоніць вось у званочак, ставце нам лайки, пішыце каментары, каб наши відэо былі больш папулярныя, бо мы адзіны сапраўдны незалежны беларускі медыарэсурс, сапраўдны нацыянальны медыарэсурс. Шмат хто кажа, што ў нас няма нацыянальных беларускіх СМІ. Так вось яно ёсць, гэта канал менавіта онлайн. Ну, не забывайте, конечно, таксама пра тое, што вы можете падзяліцца спасылкай на гэтае відэо, якое убачыць яшчэ больш людзей. Ну і таксама у нас ёсць Patreon, дзе вы можете нас падтрымаць. Ну, у наступных выпусках мы вам распавядзем пра новых герояў Беларусі, якія сапраўды змагаліся за Беларусь, але, на жаль, не так сёння вядомыя з-за прапаганды замежнай лукашэнкаўскай прапаганды, якая не распавядае нам пра сапраўдную гісторыю Беларусі. Жыве Беларусь!